Нічога не бярэцца з нічога. Калі вам скажуць, што Беларусь і Украіна штучныя дзяржавы, якія з'явіліся выпадкова, задайце пытанне самому сабе. А што такі чалавек робіць побач з вамі? А лепш прапануйце яму падпісацца на наш канал. З вами Катерина Водоносова. У серыі перадач ад кампаніі «Будзьма беларусамі» пра беларуска-украінскую гісторыю «Трызуб і пагоня». Тут мы разбираем простыя, зразумелыя, а часам складаныя і дыскусійныя моманты нашай сумеснай гісторыі. Нашыя краіны адлічваюць сваю незалежнасць з 1991 года. Беларусь з 25 жніўня, Украіна з 24. Правільней, канешне, казаць пра аднаўленне незалежнасці, бо ўпершыню пра сябе як пра самастойныя дзяржавы мы заявілі яшчэ ў 1918 у фармаце БНР і УНР. А значыць, у 1991 пасля доўгай паўзы аднавілі свае законныя правы і свабоды. 25 жніўня 1991 года Верховны Савет БССР на пазачарговым паседжанні надаў дэкларацыі аб дзяржаўным суверэнітэце статус канстытуцыйнага закону. Чальцы апазіцыі з Беларускага народнага фронту Зянон Пазняк, Валянцін Голубеў ды Вольга Глубовіч увайшлі ў залу паседжанняў з бел-чырвона-белым сцягам і фактычна паставілі ультыматум камуністам. Беларусь мае быць незалежнай, мець сваё войска, а дзейнасць кампартыі мае быць забароненая. Далей была адстаўка лідара Верховнага Савета Мікалая Дементея, наданне дзяржаве сапраўднай назвы Рэспубліка Беларусь, вяртанне герба пагоня і бел-чырвона-белага сцяга, прызнанне краіны на міжнародным узроўні. А з плошчы перад домам урада не сыходзілі людзі, якім цяжка было паверыць, што вось так, без крыві, удасца паваліць камуністычнага монстра. Вельмі падобна і амаль сінхронна было ва ўкраіне. Апазіцыйная меншасць у Верховнай Радзе ўзяла на сябе адказнасць за лёс краіны. Дэпутат Левко Лук'яненка ў саўаўтарстве з Леонцем Сандалюком піша тэкст акту абвяшчэння незалежнасці. Максімальна лаканічна, бо ані народ, ані дэпутаты даўгія тэксты не чытаюць. Украіна мае быць самастойнай, яе тэрыторыя недатыкальная і дзейнічае тут толькі украінскі закон. За прагаласавала большасць дэпутатаў, а дзесяткі тысяч людзей пад будынкам Верховнай Рады, даведаўшыся пра вынікі, сталі на калені. Пачаўся малебен. У залю Верховнай Рады ўнеслі вялізны жоўта-блакітны сцяг, ды заспявалі «Ще не вмерла». А потым была эйфарыя. Што ў Беларусі, што ва ўкраіне. Важна разумець, што ўсё гэта адбывалася ў лёсавызначальны момант на фоне паразы путчу ў Маскве. Таго самага путчу, калі савецкія партыйгеносы, генералы Янаеў, Кручкоў, Язаў ды іншыя заблакавалі Гарбачова ў Фаросе і абвясцілі сябе уладай. Хунтай. Навошта? Каб згарнуць перабудову і загнаць усе народы Саюза назад, у лагерны барак. У Маскву ўвялі войскі, атачылі Белы дом, на вуліцах выраслі барыкады, а 24 жніўня, калі Мінск і Кіеў вырашалі свой лёс, там хавалі целы загінулых пад гусеніцамі танкаў абаронцаў дэмакратыі. Стваральнікі ГКЧП, так сябе называлі путчысты, рыхтаваліся да выступаў, у тым ліку ў Беларусі і ва ўкраіне. Рыхтаваліся да рэпрэсіяў і зачысткі непакорных рэгіёнаў, стваралі спісы для пасадак, але не лёс. Камуністычная сістэма пасыпалася хутчэй, чым яны думалі. Цікава, што дэпутаты ад камуністычнай большасці, што ў Мінску, што ў Кіеве, таксама галасавалі за незалежнасць. А чаму? Кажуць, што яны баяліся сілавога сцэнару, народу на вуліцы. А яшчэ на ўсялякі выпадак вырашылі адгарадзіцца ад Расіі. Мала ці што. Што такое сілавы пераварот, рэвалюцыя, добра ведалі з курсу гісторыі ВКПБ. А што захад? Магчыма, падзеі ў Мінску і Кіеве былі інспіраваныя ЦРУ і штатамі? Не, сябры мае. Як не дзіўна, нават ЗША з адміністрацыі Джорджа Буша старэйшага была гатовая весці перамовы найперш з Гарбачовым, пазней з Ельцыным, і толькі ў апошнюю чаргу з нацыянал-дэмакратамі Беларусі і Украіны. Чаму так? У Маскве амерыканскіх дыпламатаў пужалі нацыяналізмамі з ускрайкаў імперыі. Маўляў, шмат незалежных краінаў значыць шмат войнаў. Нібыта гэта нацыяналізмы, а не імперыі развязваюць войны. Быў яшчэ фактар Кітая. У Вашынгтоне не хацелі, каб пасля аслаблення Масквы падняўся Пекін. Быў фактар ядзернай зброі.
А раптам што? У чые рукі трапяць ракеты? Дамаўляцца заўсёды прасцей з адным лідарам, чым з дзясяткам. Для штатаў гэтыя падзеі сталіся шокам, на які можна было толькі рэагаваць. Але як так атрымалася, што за кароткі час у Беларусі ды ва ўкраіне ўзнік кансалідаваны пратэсны рух, які ўрэшце дамогся незалежнасці? Пачакайце, не за адзін дзень. Узгадаем дысідэнтаў, якія ў самыя змрочныя часы пісалі, казалі, крычалі пра тое, што думаюць. Узгадайце нязломную паэтку Ларысу Геніуш, якая пасля доўгіх год у лагерах прынцыпова не прымала савецкага грамадзянства. Узгадайце геніяльнага паэта Васыля Стуса, якога мэтанакіравана забівалі і забілі ў савецкім лагеры ў 1985. Яны не дажылі да 91-га, але далі прыклад, сталі запалкамі для вялікага вогнішча. Далей былі нефармальныя гурткі, аб'яднанні, за якімі сачыў КДБ, выхопліваючы найбольш актыўных, спрабуючы запужаць, завербаваць. Далей стварэнне Беларускага народнага фронту і народнага руху Украіны. Лідарам фронту стаў Зянон Пазняк, руху Вячаслаў Чарнавол. Апошні, дарэчы, сумарна правёў у савецкіх турмах 17 гадоў, толькі ўявіце. Дарэчы, роўна столькі ж у зняволенні правёў беларускі праваабаронца Міхась Кукабака, супраць якога ў дадатак выкарыстоўвалі і карную псіхіятрыю. Быў такі метад. Сапраўдным шокам для грамадства стала праўда пра сталінскія рэпрэсіі. Галодныя даведаў людзі, як губкі ўсмоктавалі інфармацыю пра гулаг ды расстрэлы, ад якой кроў у жылах ставала халоднай. Урэшце мітынгі, забастоўкі, маршы, знакаміты паход на дзяды ва ўрочышча Курапаты ў 88-м. Студэнцкая рэвалюцыя на граніце ў 90-м з галадоўкай у цэнтры Кіева. Партыя, КДБ і міліцыя ўжо нічога не маглі з гэтым зрабіць, бо час прыспеў. Людзі, якім дзесяткі год дурылі галаву светлым будучым пры камунізме, пабачылі цынкавыя труны з Афганістана і пачулі праўду пра Чарнобыль, якую так стараліся схаваць камуністы, нават тыя прагрэсіўныя з Гарбачовым на чале. І ўрэшце сутыкнуліся з пустымі паліцамі ў крамах, калі замест мяса ці сыроў доўгімі шэрагамі стаялі слоікі з бярозавым сокам. Казкі пра тое, што дэмакраты – гэта агенты ЦРУ і фашысты, перасталі дзейнічаць. Камуністычную імперыю па выніку не выйшаў бараніць ніхто. Шматмільённы камсамол, партыя, войска, агентурныя сеткі КДБ, ветэранскія арганізацыі, прафсаюзы – ўсё гэта аказалася шыкам. А страшны нацыяналізм не такім ужо і страшным, калі за ім стаяць свабоды, рынак, магчымасці і перспектывы. Іншае пытанне, ці не была эйфарыя пасля здабыцця незалежнасці заўчаснай? Напэўна, у гэтым была доля палітычнай наіўнасці. Украінскі палітык Іван Драч, які ў жніўні 91-га быў у Маскве, каб разумець, як выглядае сітуацыя ў сэрцы канаючай імперыі, узгадываў, як назіраў майстраванне ля Белага дома вялізнага макету двухгаловага арла, які прыходзіў на змену сярпу з молатам. Я відчув, що наша справа боротьби за незалежність тільки починається. Так і сталося. Дзяліцеся нашай інфармацыяй, стаўце падабайкі, падпісвайцеся на канал, а таксама мы будзем вельмі ўдзячныя за падтрымку донатамі па спасылцы ў апісанні пад відэа. І будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.